Сегодня у студии «Белорусской свободы» у передачи «Интервью тыдня» были политвязень, были кандидат в президенты Микола Статкевич. Добрый день. Добрый день. Перш за все, дякую велике, что не лечи на такую занятость, какой выразились «Тыдень славы», знайшли час прийти в нашу студию, и от имя всех свободовцев хочем поменьшевать вас с позволением. Дякую. Я хочу выказать свою дячность свободе, всем сотрудникам свободы за ту поддержку, которую я чувствовал на вачу, бо покуль я находился в 11-м году еще в колонии, был там один литовец, осужденный, у якого было радио маленькое, и покуль я ішоў раніцой в столовую, он выходил до гаружи, это локальная зона своего отряда, и хутенько поведомлял мне все апошнія новини, что там про меня сказала радио «Свобода». Дякую, сябры, дякую, дякую. Дякую, великий вам. Ну, в рамках нашего интервью, як с кандидатом, былым президенты, мы поспробуем першую палову вспомнить 10-й год, другую палову поговорить про сегодняшнюю кампанию. Скажите, вот уже, глядячи на то, кольки журналисты вас пытаются про 10-й год, вы не здивлены тем, скажем, интересом, может быть, нават перебольшным, тем пытаниями, которые задаются менавіта про выборы 10-го года? Я не здивлены гэтым, бо цікавнасць до гэтых падзей ёсць, і я адказваю на гэтыя пытанні, што там мае ацэнкі плошчы і гэтак далей, але некаторыя пытанні здзіўляюць. Некі такі дзіўны інтарэс там да збору подпісаў, некія абсалютна дурацкія там падазрэнні ў некіх ксеракопіях там і гэтак далей. Мне здаецца, што зараз гэтая цікавнасць пэўным чынам правакуецца, яна штучная, подтягнуть увагу от подзей сегодняшних. А ведаете, чем я могу патлумачыць, что такую цікавнасць, что ну, на фоне того, что отбывалось в Беларуси после 10-го года и отбывается зараз, многие белорусские оппозиционные политики у вачах пэўных групаў грамадства, нават у вачах демократичной грамадскасці, яны себе ну, спляжили, скажем, ці асцярожней, может быть, знизили свой авторитет тими ці іншими своими деяннями. И вот Микола Статкевич один из незаплямлённый, один и такие чистые. И тому вот грамадство пытается и про подписи, хочет, как бы заставались вот на этом пьедестале, как бы отказали на все сумневы. Я откажу и на это питание, коль есть такая цікавность. Але еще раз скажу, ну, давайте я откажу абсолютно на самое там, может, там некому поддастся неприемное питание. Я люблю неприемное питание. Але давайте эту тему крутить без конца не будем. Але зараз я скажу одну парадоксальную и неприемную машину речь, и может это выкликать такую реакцию, не кепскую для меня. Але вот склалася такая ситуация, нас тут ломом молотят. И коли б Анатолий Лебедько сдал 100 тысяч подписов зараз, и был бы некий шанец, что у бюллетеня з'явится сапраўды оппозиционный политик, я б не задав би йому ніводного питання, як він це заробив у гэтий період, коли сапраўды велика апатія і міжнародна підтримка партнерська з боку партійних, скажімо так, ідеологічних союзників відсутнішає. Не спитав би, бо тут уже ломом пішло, тут уже сапраўды є погроза легітимізації Лукашенка, а потім буде погроза, що гэту легітимну Лукашенка підпише некую паперку там об суб'єкті федерації. Магчыма, я не ведаю, мабуть, я сам на гэта не пайшоў бы, але не спытаўся. Але 10-го года это не тычыцца, была зусім іншая сітуацыя, маральная, іншыя рэпутацыі былі, давер быў, была нават некая ступень эйфарыя, і была партнёрская дапамога амаль усіх. Усе, хто зрабіўся кандыдатаў, мелі ўсе неабходныя рэсурсы для гэтага, хай мінімальныя, але мелі. Ну вось зараз Хартыя друкуе кнігу Андрэя Саннікава па частках, і там сярод іншага ён, перш за ўсё, пра амерыканку, ён расказвае пра допыты, пра размовы, і там высокі чын КДБ в адной з размоваў сказаў яму, што па іхніх КДБшніх дадзеных толькі два чалавекі, у сэнсе дзве каманды сабралі подпіс. Ведаеце, я магу таксама саслацца на некага КГБскага чына, ось, нават недзе ў Марыны, мабыць, і прозвішча ёсць. Там аператыўны супрацоўнік, які ўсё хацеў там за мяне паказанню, прыходзіў там, якаюць, выклікалі мяне да яго, там кажа, што скончыў вучэльню, віздар такой, як я, там капітан такі, ну, Марыны прозвішча ёсць. Ён пастаянна, кажуць, я не адмаўляўся, я адмаўляюся ад паказанняў, але, ну, ніколі не адмаўляўся пагаварыць, бо мяне цікавіў лёс Алеся Арыстовіча і Сергія Марцелева. А пытанне на пытанне, чаму не пагаварыць па агульныя рэчы? Дык вось,
яго размова вся крутілася вакол двух пытанняў толькі. І адно з іх было, як мы празывалі вашу партыю. Не тое, што там, як вы там нешта дапісалі. У іх не ўзнікала ніякага сумнення ў тым, што партыя спрацавала. Як мы вас празывалі? Я на гэта пытанне адказваў так. Вы самі ў гэтым удзельнічалі. Вы імкнуліся ваша структура сфармаваць і лжывую карціну света. Спляжыць нас, каб у нас не было падтрымкі донараў, там, што нас няма. Хаця мы ў 8-м годзе зборам подпісаў вылучылі кандыдатаў на парламенцкі выбар больш, чым усе астатнія. Але вы малявалі эту карціну, вы самі ў яе паверылі. Такое бывае. З вамі такое адбылося. Ну, вось адзін з папярэдніх герояў рубрыкі прэзідэнцкай, Італія Машэвскі, ён казаў, што всю правду ён не мог казаць, паколькі вось Мікола Статкевіч быў за кратамі, а толькі можа быць сказаць это пасля таго, як все выйдуць на волю. Скажыце, што-небудзь вось на вашу думку, можа быць такое агучана, щоб уразіла грамадства? Я не адказваю за правду Рымашэўскага, калі ён нешта мае сказаць, хай скажа. Я урэшце сваё стаўленне да падзеі на плошчы выказаў у апошнім слове ў судзе. Я ўсё назваў, расставіў кропкі, там назваў ўсё сваімі месцамі. Зараз я магу толькі паўтарыцца. Калі людзі не чыталі, не праявілі цікаўнасці да гэтага, то я магу сёння паўторна ўсё гэта сказаць. Іншае пытанне, якое звязана з плошчай той і з падзеямі сённяшнімі, то вы, можа, адзін з сапраўды з кандыдатаў, хто вось ўжо пасля вызвалення гаварыў, я арганізаваў плошчу, я не адмаўляюся, бо большасць сказалі, што мы там спрабавалі прадухіліць правакацыі, мы стрымлівалі, а вы вось кажаце, што вы не стрымлівалі, вы клікалі людзей туды. Я ганаруся гэтым. Я ганаруся тымі людзьмі, якія ведаючы, што іх можа чакаць, бо я казаў, я не магу вас абараніць, я магу толькі абяцаць, што буду разам з вамі. Не глядзячы на гэта, тады гучала лічба па ацэнках, я падзяляю 80 тысяч чалавек, потым яна чамусьці пачала памяншацца нават у дэмакратычных выданнях. Дык от, 80 тысяч чалавек, бо калона заняла весь праспект паміж двума плошчамі, Кастрычынскай і Незалежнасцю, 80 тысяч чалавек выйшлі на гэту акцыю. Я назаўсёды забуду, даруйце мне, калі я кажу пра гэта, мне гэта сапраўды кранае. Я помню той момант, калі нас выціснулі, дакладней мяне, Міхал Шарамет і яшчэ два хлопцы, там Мікіта, там Кан, не называе прозвішча, і адзін хлопец выцягнулі з плошчы, і плошча ўжо пустая там, і гэтыя шыты, і апошнія людзі сыходзяць і пазнаюць мяне, і я кажу, дзякую людзі, што прыйшлі, і даруйце, што не због вас зберагчы. А адзін мужчына падыходзіць да мяне і кажа, Статкевіч, спасіба за час свабоды. Ось. Я хацеў яшчэ раз звярнуцца да гэтых людзей. Вы здзейснілі ўчынак, вам ніколі не будзе за гэта сорамна. Вам знойдзецца, што адказаць сваім дзецям і ўнукам, што ты рабіў, калі над краінай панаваў гэты чалавек. Дзякую вам. У перадачы інтэрв'ю тыдня Мікола Статкевіч. Тэма плошчы, яна перакідвае масток да сённяшніх рэаліяў. І так атрымалася, што у апазіцыйнай грамадскасці сфармавалася, скажам, апазіцыйных лідараў за апошнія гады, месяцы пасля Украіны такая, ну, скажам, кансэнсус, што тэму плошчы зараз падымаць нельга. І мне выглядае, што вы зноў-такі адзіны, хто мае не такі адназначны погляд. Я яшчэ магу назваць Анатолія Лебедзька, які казаў, калі людзі прыйдуць, мы павінны быць побач з імі. Але вагулам большасць апазіцыйных лідараў кажа, што ніякай плошчы не павінна быць. Але з іншага боку, гэта можа быць, калі нейкі апазіцыянер зараз закліча да плошчы, это можа быць вялікая страшылка ў рамках афіцыйнай прапаганды. Што вы лічыце? А чаму не павінна быць плошчы? Плошча ж гэта ж не Майдан. Мы ніколі не лічылі ворагамі тых нашых дзяцей, якія ў вайсковай форме выконваюць свой загад. Мы ніколі ні на кого там не нападалі. На нас нападалі, білі, гэта такое было, але это, мабыць, адбылося, мабыць, прывело да таго, што зараз улада ў такой сітуацыі, што адбылася гэта дэвальвацыя 11-го года. Эта ўлада працавала ў тым ліку супраць сябе. Любы чалавек не то, што мае права, ён абавязаны, грамадзянін Беларусі, калі ён бачыць злачынства адбываецца,
Ён абавязаны спыняць гэтае злачынства. Злачынства адбываецца паўторна, гэта парушэнне артыкула 357 крымінальнага кодэкса Рэспублікі Беларусь. Працяг дзяржаўных паўнамоцтваў неканстытуцыйным шляхам. Ад 10 гадоў мінімум. А калі былі некія забойствы, напрыклад, старшыню цэнтральнай выбарчай камісіі Віктара Ганчара забілі, то ад 15 гадоў мінімум. Доказаў ужо нават не трэба. За адзін дзень можна судовы працэс правесці супраць спадара Лукашэнкі. Зараз гэтае злачынства зноў плануе адбыцца. Оно па сутнасці ўжо адбылося. У бюлетені штучным чынам уключаны кандыдаты, вся функція яких, ну хай не там покритикуюсь так. Потім після виборів сказати, що винік виборів відповідає реальному. Тут навіть уже ну, не треба ніяка класична площа 11 кастричника. Гэтай дати для мене не існує. Все, вже проїхали. Що там кричати этому тягнику, який вже пішов ось зараз. Але виказати своє ставлення, потребувати сумленных выборов под международным контролем, сумленных громадин обязаны. Ну, есть выборы, есть выборчие сходы за кандидатов. Я собираюсь собирать выборчие сходы на корысть кандидата супроть усіх. Ось. Чому не? Я буду это робить. Кольки людей приезжает? Ну, это уже справа сумления кожного. Это, мабуть, некая ступень, не тая площа, вот день выборов и так далее, как в классическом разумении. Бо ситуация не классична. Все, бюллетень подроблений. Не протоколы выников голосования, бюллетень подробили. Тому мусим реагировать. Можно сказать, вы закликаете на протест? Так, безумовно. Мы маем право на мирный протест. Мы маем право и не на мирный протест. Это так само, декларация есть такая отповедная, ААН. Принятая у 40-х годах. Так. Мы имеем право и не на мирный протест. Але все ж таки, еще раз скажу, за одного некого этого самого, наших детей, что мы молотить будем, ну, будем протестовать и почекаем, как он тут свои методы, для каких он привык, там, у Савгаси, Городец, выкрасить для того, чтобы сделать нечто с экономикой. Вот вы, коли вышли, то казали, что треба, ну, несколько дней, может быть, намацать стратегию, поскольку ситуация патовая. То, что вы кажете зараз, это уже есть обрысы той стратегии, до которой вы приходите? Так. И хай мои коллеги даруют мне, я в некой ступени присвоиваю там себе авторство стратегии, хотя она собрыча, ну, коллективная. Это выник мозгового штурму нескольких демократичных лидеров, которые, как я, маем пэўныя недахопы і грахі там в сувязі з нашымі амбіцыямі, раўнівасцю перад грамадствам, але мы разумеем, у якой сітуацыі мы апынуліся. І я думаю, праз пару дзён мы здолеем выйсці на агульную прэс-канферэнцыю і ўжо ўсім разам агучыць гэтую стратэгію. Я карыстаюся нагоды, каб з дазволу калегаў, бо увага да мяне прыцягнута, каб намаляваць, так мовіць, агульныя рысы. Стратегія протесту. Так. Патрабавання нормальных выборов под міжнародным контролем. А гэта то, што адбываецца, ўжо не цікава. Але ці не думаеце вы, што ў вас можа за гэтыя дні адбылася пэўная аберацыя зроку? Я маю на ўвазе, што аб'ектыўна вы кантактавалі з палітычнымі калегамі, актывістамі, з журналістамі, якія ўсе пераважна падзяляюць вашы погляды, якія пераважна, ну, вам і спачуваюць і вітаюць вас, і вы не мелі магчымасці бачыцца з так званими простыми людьми, вы казали уже, что коли ехали в маршрутцы, коли вы заговорили, там запановала тишиня. И вы отчули подых трошки того громадства, якое вот вы, может, боялись бачить. Вот то, что вы зараз бачите, гэты оптимизм, я назвал в своем артикуле гэта эйфорию от вашего вызволения, может быть, она не поделяется большестью громадства? А який оптимизм? На конт энергии людей, на конт здольности. А я что-нибудь сказал про это? Я сказал, я выйду на это. Ведаете, вот одна из наибольш таких яскравых и эффективных площадей, якая в огляд бывалася на постсоветской, на советской просторы, отбылася в 1968 году, после оккупации Советским Союзом Чехословакии. На Червоную площадь вышло 5 человек. Площадь с 5 человек. Мы дагэтуль памятаем этих людей, я веду, кто я, удячны им, и они уратовали и мой гонор так само перед вачыма народа Чехословакии. Кольки, ну, давайте якось станем и полечим кольки нас. Кольки не будет. То есть, что вы... Это задача максимум, как у нас, не веду, коллеги поделились, если не, был круглый стол в 2010 году, у жнивня кандидатов. И мы не дошли до единого кандидата, а мы провели стратегическое планование. Я сам
проекты писав, я ж веду, як це робиться. Аналіз ситуації, вибори сфальсифікуються, впливати можна тільки площею. Задача максимум демократи, задача мінімум штурхнути цю владу, де демократи, коли він тримається, нанести їй максимальний політичний і моральний урон. До речі, вона виконана була, цілком виконана. Ось. Зараз, на жаль, задачу максимум ми ставити не можемо, тому що є знову якась зовнішня погроза активізувалася. Але задачу мінімум, ну, чому не? І коли гэты 5 чоловік, як кажуть, будуть ганяти і бити, а я сподіваюся, їх буде болей, то хай Лукашенко забуде про свою легітимність. Хай він вибирає, або як мінімум дає нам можливість збиратися і виказувати свій протест, бо тут це вже навіть Бангалор не дозволяють. Я пам'ятаю, скільки прислухається змагатися супроти цього Бангалору, сидів 2 роки на хімію, приходжу, Бангалор уже розкоша. Можуть дати, можуть не дати. Эту простору мы сгубили. Зараз вот давайте попробуем забрать ее назад. А влада хай выбирая, хочете грошей, терпите. Не хочете, коли ласка, давайте. Мы этих хлопцев бить не будем. Они наши дети, они выполняют загад. Давайте. То, что вынику вот этой вашей стратегии, вашего вертания, отбудется певный подел оппозиции, скажем своими словами, на больше радикальную и больше померковную, может, вы назовете иншие эпитеты. Нет. Это нормально или нет? Я думаю, что оппозицию уже пора поделить. Потому что, саправды, отбылась певная трансформация оппозиции. Некая, скажем так, ну, не оппозиционная оппозиция возникла. По сути, люди готовы брать удел у подтанцовцы, у выборшем цирку Лукашенко. Взамен на некую там популярность, на некие статусы кандидатов, машина еще на что-нибудь. Люди, по сути, разумеют, что вся их функция – это допомогать легитимизации с боку ладов, и гуляют в этот обмен. Отбылась, саправды, полная деградация частки оппозиции. Я думаю, что пора выделить здоровое, то, что засталось здоровое. Выделить за позиции демократичные силы, я бы так сказал. Бо то, что это гуляет, это уже не демократичные силы. Вот есть оппозиция, давайте выделим демократичные силы за ее. Безумовно, можно вешать какие угодно там ярлыки, радикальные, не радикальные. Але давайте, знову ж, зберемся разом и поглядим, кольки нас. Мы и так уже ведаем, кольки. Тут нелегко. Я ведаю, до кого я повинен звернуться, а до кого нет. Я звернувся до тих людей, якими шмат, мов, нечим за нечим конфліктував, там, проблема там тяжка, там, нам буває там, за одним столом, можливо, там некому неприємно сидіти, таке може бути так само, але тут це вже на 10-му місці. Безперечно те, що це демократичний лідер, демократична організація достатково. Некого зараз затоптати, от нехто зробив помилку, там пішов, там виявив, скажімо так, що не може. Це безумовно, каб займатися тільки конкуренцією у нашим серпентарії, це чудово. Але це буде це добре для демократії. Наоборот, тоді треба чоловіку, коли він займає моральну позицію відносно до влади, протягнути руку і підняти його, і не сподіватися потім на удячність. Такої політиці не буває. Ну, не з'явось так. Ну, коли вже практично, може бути, на останнє увасобління цих ваших тезисів і на конт того, яка позиція, ясно, що поки чоловік не відказав, ми не можемо робити основи, ті готові ви самі, ну, не як закликати ті завочно, ті вочно Тетяну Короткевич до ніяких дій, які вам здаються правильними. Ведаете, я не ведаю эту женщину, я навіть допускаю, и она вот так, это я, первое, что я бачу, это саправды вельми моцный человек, энергичный, ось, але який явно, скажем так, это посада, так, это статус ось, кандидата, он просунутый неким іншим, бо я для этого не было ну, ніяких организационных финансовых мощностей. Я разглядаю, кто ей подарил, зарабил такий подарунок, навод самому чудовному, лепшему там, молодому политику. От кого она залежит, ким она керуется. Я знахожу тут человека цалком аморального, який свою моральность продемонстрировал публично. Все про її ведають. Тим не менш, він не сушов у бок, він протягує реально керувати. Ось. І я не довіряю цьому чоловіку. А вже розмовляти з виником його праці, я виказав своє міркування. Я думаю, усі можуть прочитати. Я думаю, що тут кожен чоловік хай приймає рішення сам. Ось.
Про кого я кажу, я могу крыху больше докладить. Я уже, даруйте, что я не первое интервью даю, повторяюсь, але есть опошняя ступень морального падения, это публичная здрада, публичная, весь свет. Передопошняя здрада таемная. До таемной здрады у нас, у американцы, дошло несколько человек. И яны, и некоторые, ну, мы ведем про тех, кто потом рассказал про это свету. Але яны не пошли на опошнюю ступень, бо подписать тихо погоднение об супрацовнице с КГБ, это одно. А на весь свет здрадить своим идеалом, про які я казав у своїм команді, это зовсім інше. У зоні є так названі актив, їх називають козлами. Яни ну, стукають на своїх їх функціях, вони там керують зеками. Є багато зараз, вельми багато стукачов. От раді я був опошнім, вони такі по обслуговані, там, мабуть, процентів ну, під 90, неприємне місце. Лепше вже на пілограму знову би, я просився навіть, там горше місце, лепші люди. Так ось, любий козел стукач, але більшість стукачов не хоче бути козлом, бо це вже публічно. І коли чоловік зробив Б крок, то крок А вже у його був. І тепер задамо своє питання, навошта вся гэта схема яму чи тим людям, я перед якими він робить справоздачу. Ось. І мені, коли, я думаю, що хоча за все ми маємо справу з недосвідченим, молодим, здольним, перспективним політиком, якого зараз використають. І тут, мабуть, може бути навіть і шкода. Бо, окрім Перніка, в вигляді реєстрації подорожної, бо 7 тисяч підписів, це легко і скасувати вже. Може бути і некий безум, і, мабуть, цей безум вже прихований, і чоловік опинається у коридорі. А признати вибори можна ж по-іншому, по-різному. Можна сказати, що все було, лічби відповідають, це функція Гайдукевича, наприклад, там чи некого іншого. А можна сказати, що ні, у мене не 5%, у мене 20%, а у Лукашенка не 80%, а 70%. Але це буде достатково, щоб Лукашенко лічився на Заході, наприклад, обраним, і ну, в громадстві так само, обраним президентом. Як Путіну сказали, ні, там не 55, так, не 60 там з нічим, а лет більше за 55. Все, віншуємо, спадар президент. Дякую. Сьогодні в студії «Білоруської свободи» був Микола Статкевич, були політв'язень, були кандидат президенти.